Вайна вачыма маленькіх брастаўчан, якая яна. У цэнтры дадатковай адукацыі дзяцей і моладзі прайшла гарадская акцыя юных мастакоў дзеці малююць перамогу. Зіх мастацкім бачаннем знаёмілася міралаа Манькоўская організзаторы акцыі пэўненыя дзіцячыя малюнкі стануць не толькі добрым падарункам ветэранам вайны але пакінуць у душах саміх удзельнікаў акцыі і скрынку творчага гарэння і ўсведамлення дачынення да вялікага свята аб вялікай чыннай вайне сучасна пакаленне ведае па расказах ветэранааў па кнігах і кінофільмах як бы яны не імкнуліся ў думках апынуцца ў тым часе ўсю жудаснасць вайны не зразумеюць там галоўнае тут асабіста і сучаснае ўспрыманне аўтара сегодня у нас очень значимое событие это мы начинаем циклами мероприятий, посвященных 70-летию победы великой Отечественной войне. И таким мероприятием сегодня станет открытие акции, дети рисуют победы. Сегодня здесь соберется около 60 участников, которые подали заявки принять участие в нашей акции д початкам творчага процессу удзельнікаў акцыі паспрабавалі акунуць у, у военную атмасосферу,казаі дакументальны фільм пролёс ветеранну, пазнаёмлі з выставай прысвечанай вялікайайчыннай і пагулялі ў асацыяцыі. Дзеці назвалі по 10 слоў, якія яны атаясамліваюць перамогай і вайною. Я хочу им поставіць такую задачу, чтобы они жлі в этой работе, не выразілі нисколько прошлое, сколько настоящее і чтобы они просто ориентировались на свои чувства, на свои э эмоции, восспинания рассказан каким то это могут быть совершенно не военные действия это может быть просто мир поэтому Я хочу чтобы ведьзь немножко шыры взглянулі на эту тему за три гадзіны юныя мастакі павінны прадэманстраваць сваё уяўленне вайны якой тэхнікай будзе выкананы малюнак алоком фарбмі ці ккрйдмі гэта ўжо справа самога аўтара але ўжо на пачатку творчага працэсу кожну з юных мастакоў ужо ведае што намалюе я собираюсь рисовать салдата который радуецца тому што он победіл і вернацца с своей сям'е я буду рисаваць цісу которая вы вот так раз крылья наверху будет Цпа вайна злетаюць самалёты, а не забудзць ребенок, бегающий, радуйся, я буду ісаваць победу, когда за акном салюты і людзі празднуюць победу. Лепшы па выніках конкурсу малюнкі упрыгожуць юбілейныя паштоўкі да с 70годдзя перамогі. Вералаа Манькоўска, Александр Севіцкі, абласныя навійны брест.